Наталья Бучинская. Лето с цмоком-цвыркуном. Глыбока-глыбока пад зямлёй у вялізнай пячоры жыў цмок. Але гэта быў зусім не страшны цмок з 3 пашчамі, які любіць ласавацца непаслухмянымі дзецьмі ці быкамі з авечкамі, а самы звычайны аднагаловы цмок. Ён вудзіў рыбку ў лясных азёрах, збіраў у птушыных гнёздах яйкі, хаваўся ў сваёй пячоры ад цікаўных турыстаў. Увогуле жыў ды не скардзіўся. Але аднойчы звычайнае жыццё цмока, які сам сабе называў цмокам-цвыркуном, перакулілася з ног на галаву. Ён сустрэў у лесе хлопчыка Стасік, які адправіўся выжываць сам-насам з дзікай прыродай ва ўмовах крайняй небяспекі. Але толькі на 3 дні, бо бацькі на большае не пагадзіліся. Разам яны адпраўляюцца ў самае цікавае падарожжа ў сваім жыцці. Нарэшце Стасік даведаецца, хто малюе наскальныя малюнкі ў пячоры, упэўніцца, што цмок умее чытаць, і хлопчык нават дазнаецца, што яго новы сябар ведае нейкую цікавую таямніцу. Але таямніцу ён наўрад ці раскрые. Затое навучыць хлопчыка пацешнаму ўменню і зладзіць фаер-шоу.